У зімовы заснежаны дзень кветку шчасця да хаты я нёс, прытуліўшы да самых грудзей, каб яе не знявечыў мароз. Зеляніны зіхцяць аганькі, асвятлілі раптоўна пакой, і з'явіўся прыемны такі сапраўды як святочны настрой. Усміхнулася любая мне. Гэта цуд, а не кветак вазон. Хай нагадваюць нам аб вясне, напророчыць прыгожых нам дзён. Калі вечар са змрокам прыйшоў, я пачуў ад сяброўкі загад. Не ўключай электрычных агнёў. Кветкі свецяць на 1000 ват. Дарагая, яны не адні. З імі разам надзея зіхціць. Для цудоўнай такой сябрыні не патрэбна вальфрамная ніць.